Музыка Максим Богданович. Жыў на свеце музыка, многа хадзіў ён па зямлі, ды ўсё граў на скрыпцы. І плакала яго руках скрыпка, і такая было яго гранні нуда, што ж за сэрца хапала. Плача скрыпка, льюць людзі слёзы, а музыка стаіць і выводзіць яшчэ жаласней, яшчэ нудней. І балела сэрца, і падступалі к вачам слёзы. Так і ударыўся грудзьмі аб зямлю, ды ўсё слухаў бы музыку, усё плакаў бы па сваёй долі. А бывала яшчэ і так, што музыка быццам вырастаў у вачах людзей, і тады граў моцна, гучна, гудзяць струны, звоніць рымка, бас, як гром гудзіць і грозна будзіць ад сну і завець ён народ. І людзі падымалі апушчаныя галовы, і гневам вялікім блішчалі іх вочы. Тады бляднелі, трасліся, як у ліхаманцы, і хаваліся ад страху, як тыя гадзюкі, усе крыўдзіцелі народу. Многа іх хацела купіць у музыкі скрыпку яго. Але ён не прадаў яе нікому, і хадзіў ён далей між бедным людам і граннем сваім будзіў ад цяжкага сну. Але прайшоў час, і музыкі не стала. Злыя сільныя людзі кінулі яго ў турму, і там скончылася жыццё яго. І тыя, што загубілі музыку, узялі яго скрыпку і пачалі самі граць на ёй народу. Толькі іхняе гранне нічога людзям не сказала. «Добра граеце», – гаварылі ім, – «ды ўсё не тое». І ніхто не мог растлумачыць, чаму ад грання музыкі так моцна білася сэрца бедакоў. Ніхто не ведаў, што музыка ўсю душу сваю клаў у ігру. Душа яго знала ўсё тое гора, што бачыў ён па людзях. Гэта гора грала на скрыпцы, гэта яно вадзіла смыкам па струнах, і ніводзін сыты не мог так граць, як грала народнае гора. Прайшло шмат гадоў з таго часу. Скрыпка разбілася, але памяць аб музыку не згінула з ім разам. І з-паміж таго народу, которому ён калісь граў, выйдуць дзясяткі новых музыкаў, і граннем сваім будуць будзіць людзей к свету, праўдзе, брацтву і свабодзе.